Эпізод 3. Як узнікла шавецкая майстэрня «Варшавянка». На Залатой горцы на вуліцы Захар'еўскай пад нумарам 157 стаялі тры малыя аднапавярховыя драўляныя хаткі. Яны належалі пані Ліхадзеўскай, якая жыла пад нумарам 159 у досыць прыгожым, па-новаму пабудаваным доме. У адной з трох хатак, размешчанай збоку вуліцы, жыла Станіслава Нацэвіч, удава чыноўніка падатковай палаты. У яе было двое дзяцей: сын Ян 19 гадоў і дачка Гэля, 16гадовае дзяўчо. Пакуль жыў галава сям'і, усё ў іх было добра. Пасля ягонай смерці ў другі год сусветнай вайны ім станавілася ўсё цяжэй, а пасля рэвалюцыі 1917 года, калі змарнаваліся грошы, укладзеныя ў каштоўныя паперы, беднасць пасялілася ў іхнім доме. Яны прадалі нешматлікія рэчы, без якіх можна было яшчэ абысціся, і пачалі цярпець ад голаду. Справіцца з галечай было цяжка, бо гаспадыня і ў добрыя часы была хваравітай, мела слабое сэрца. А цяпер хвароба яшчэ пагоршылася, і гаспадыня з вялікаю цяжкасцю магла даць рады з хатнімі справамі, якія паступова пераходзілі ў рукі Гэлі. Я шукаў працу. Пару разоў яго наймалі, але заробак з увагі на кошты, якія скакалі ўгору, быў няважны. Удава пераймалася гэткім становішчам і марнела. Я з болем глядзеў на састарэлую заўчасна матку, на ейныя пачырванелыя ад слёзаў вочы. Толькі Гэлю нічога не брала. Яна заўсёды спявала нейкія бязглуздыя песенькі, якія пачула невядома дзе, быццам была чужой у сям'і. Гэтак мала яе краналі супольныя праблемы. За гэта атрымлівала ад брата плескача. Але сама адказвала яму ударам кулака або паказвала язык і далей працягвала сваё. У пэўнай ступені адказным за сям'ю Нацэвічаў пачуваўся брат Ясевай маткі, Філіп Жардонь. Гэта быў дзіўны тып, збольшага п'яніца летуценнік. Па прафесіі ён быў шаўцоў і пераважна займаўся вырабам халяваў для абутку. І нават у цяперашні час ён мог бы добра зарабіць, але не хацеў. Звычайна ён казаў так: «Не працую, бо навошта? Ці я працую, ці не, і так кожны ў чаравіках ходзіць». Ясь амаль не памятаў, калі бачыў дзядзьку цвярозым, і звычайна ўжо здалёк зазнаваў, у якім настроі матчын брат. Калі ягоная шапка была сунутая на патыліцу, то было вядома, што ён у цудоўным шампанскім настроі. Шапка збоку, ягоная галава нечым занятая. Шапка насунутая наперад, раззлаваны. Гэткі псіхалагічны барометр. Ясь любіў слухаць дзядзькавы показкі. А дзядзька любіў плесці яму розныя незвычайныя гісторыі. Учора, напрыклад, да позняга вечара ён расказваў яму, што пойдзе ў Оршу. «Там ёсць адзін чалавек. Разумееш, не чорта, але з д'яблам знаецца. Яму там падпісваешся крывёй, і будзеш мець усяго во столькі». Ён паказаў далоню, падняўшы яе да вачэй. «Я гэта абавязкова ўладжу. Тады ўсё гэта поле, хаты будзе наша. Пасадзім сад на 1000 дрэваў. Паміж дрэвамі паставім вулі. Мёду будзем мець поўныя бочкі, а садавіны цэлыя горы. Віно тады буду вырабляць і мармелад. Ты толькі пачакай крыху». Часам дзядзька браў Яся з сабою на нізкі рынак, каб той дапамагаў яму прадаваць розныя рэчы. Спачатку Яся гэта бянтэжыла, а пазней пачало забаўляць. Нарэшце, калі пару разоў дапамог дзядзьку з добрым прыбыткам прадаць нейкія лахманы і нешта там атрымаў ад яго за старанне, пачаў цікавіцца гэтай справай. Ён зразумеў, што танна купляючы рэчы ў адных, а прадаючы іх даражэй іншым, можна няблага зарабіць. Ён пачаў наведваць кожны вялікі рынак і пакрысе гандляваць. Перашкаджала яму, аднак, адсутнасць наяўных грошай. Таму ён мусіў абмежавацца гандлем усялякай дробязю, што прыносіла малы прыбытак. У гэты ж час ён набіраўся досведу і ўсё больш дапамагаў сям'і. Аднойчы пасля ўдалага гандлю, падчас якога Ясь паспрыяў дзядзьку, падбіўшы цану, Філіп купіў тое-сёе з харчоў і прыйшоў да сястры на абед. Ён быў на падпітку і, як заўсёды, лунаў у аблоках. «Што там некалі будзе, гэта невядома», — перапыніла яго сястра.
ты б цяпер лепей нешта параіў, каб мы маглі зарабіць пару капеек. Філіп нахмурыўся, прыжмурыў левае вока, скрывіў вусны і задумаўся. Праз хвіліну ён пляснуў сабе рукой па галаве і гучна закрычаў: «Ёсць! Ну што? А вось што. У вас жа ў дома ёсць два ўваходы. Адзін з вуліцы, другі з двара. Пакояў маеце ажно 3 і кухню. Хопіць вам і 2. Аддзяліце кутні пакой з уваходам ад вуліцы, і будзе вам першакласнае памяшканне, каб здаць у арэнду пад крамку ці іншую якую чайную. Я вам кажу, месца тут такое, што трэба. Можна добрыя грошы за гэта цапануць. Сваю кватэру заплоціце і яшчэ 3 разы столькі ж вам застанецца». «Можа, і твоя праўда», — сказала сястра. «Трэба будзе пра гэта падумаць». «Няма чаго і думаць», — адказаў Філіп. «Пры вашай нястачы гэта будзе вялікая дапамога». Вечарам адбылася сямейная нарада. Уласна кажучы, раіліся толькі маці з сынам, бо Гэля ў такіх выпадках, як легкадумніца і бабатушка, не бралася пад увагу. Было вырашана здаць кутні пакой у арэнду. Назаўтра Ясь прыгожа вывеў каліграфічным почыркам на аркушы паперы. «Здаецца, пакой з асобным уваходам з вуліцы». Прымацаваў аб'яву на браме і чакаў вынікаў. Першым наведнікам быў некі высокі дзядок паважнага выгляду. Ён аглядаў пакой, крытычна насупіўшыся, і поркаў канцом кійка ў абрыўкі шпалераў. Ажно Яся ўзяла злосць. «Калі вам не падабаецца пакой, то, калі ласка, пашукайце іншы. Няма чаго тут у шпалеры дзерці». Ягамость разгарачыўся. «І пашукаю, і знайду за свае грошы, што захачу. Такс, от як. Я адстаўны майор, разумее пан». «Дык будьце вы хоць генералам, тут не казармы. Ідзіце адсюль, не гарлапаньце». Дзядок яшчэ на вуліцы пагражаў кійком і лаяўся. Потым прыйшла некая добра апранутая пані. Яна агледзела пакой і запытала: «А кухняй можна карыстацца?» «Не». «І мэблі няма?» «Няма». Пазней прыйшлі яшчэ некалькі чалавек. Адным пакой падаўся занадта цёмным, для іншых быў вільготны, некаторым не пасавала цана. У той жа самы дзень пад вечар прыйшоў яшчэ адзін ахвотнік. У яго былі касаватыя вочы і ўчэпісты кемлівы позірк. «Я тут наконт пакою», — сказаў ён Ясевай матцы, якая адчыніла яму дзверы. «Калі ласка, вось гэты». Ягамость уважліва аглядзеўся. На гэта яму спатрэбілася немат часу, ён не задаваў ніякіх недарэчных пытанняў. «Добра, я вазьму гэты пакой». Маці Ясі здзівілася гэтак хуткаму рашэнню. Нават не запытаў пра кошт. Яна запрасіла госця прайсці ў дом. Яны ўвайшлі ў салон, які адначасова быў і сталоўняй, а цяпер пасля ліквідацыі кутняга пакою стаў яшчэ і спальняй Яся. Позірк будучага наймальніка ў момант абляцеў пакой, што дазволіла яму адразу зрабіць некалькі высноваў. Першая з іх: тут пануе беднасць аж страх. Другі: тут жывуць шпагаты, інтэлігенты. Гэта ён зразумеў па стосе кніг на стале. Баран, бо акурат ён быў тым ягамосцем, які шукаў жытло, заплаціў за месяц наперад і паабяцаў, што хутка заселіцца. Ён пакінуў свой пашпарт і папрасіў Яся прапісаць яго ў паліцыі. Калі кватырант пашоў, нацэвічы з цікавасцю агледзелі пакінуты дакумент. Пашпарт быў сапраўдны, толькі ў рубрыцы «Прафесія» не была напісана праўда «злодзей», а значылася іншае – «шавец». Ужо прайшло шмат часу, а Гэля ўсё какетнічала перад люстэркам і спявала: «Эх, яблычак, дыня спеленькі, і таму вісіць цалкам цэленькі». Яся гэта страшна раздражняла. Ён прыбіраў пакой кватаранта, а тая нават і не думала дапамагчы. Гадзіну сядзіць перад люстрам і строіць міны. «Эх, яблычак, ды румяненькі, і сарваць сябе ўсё заманьвае». «Я зараз табе галаву тарву», — схадзіўся Ясь. «Графіня, я тут гарбачуся, яна спявае». «А што мне рабіць?» «Ды хоць бы вокны памыць, можа, кватарант яшчэ сёння заселіцца». Гэля, марудзячыся, неахвотна ўзялася мыць вокны.
Я же сціраў пыл на сценах, прыбіраў павуціну не з кутоў і шараваў падлогу. Ён рабіў усё старанна і хутка. Толькі ён скончыў, як прыйшоў баран. Кватарант адразу заўважыў, што пакой вельмі добра прыбраны і цяпер выглядае вельмі ўтульна. Гэта яму спадабалася. «Дзякуй», — сказаў ён Ясю, — «за прыборку заплачу асобна». Дастаў з кішэні кашылёк, а пасля адлічыў з яго грошы. Ясь пачырванеў і адмовіўся прыняць плату. Барана гэта здзівіла. Ён ведаў, што людзі больш ахвотна выцягваюць рукі па грошы, чымся плоцяць самі. «Фраер з гонарам». Ён падаў руку і паціснуў Ясю ў далонь. «Ну то дзякуй». Калі баран застаўся ў пакоі сам, ён доўга аглядаў памяшканне. Абдумваў, як яго абставіць, каб было зручна і міла. Хоць баран пражыў частку жыцця ў галечы і брудзе, ў турмах і зладзейскіх прытонах, ён вельмі любіў чысціню і парадак, сачыў за гігіенай і ахайнасцю адзення, а калі мог, то і кожнае своечасовае прыстанішча стараўся ўпрыгожыць. Пакой меў адно вялікае акно з боку падворку. Дзверы з вуліцы былі зашклёныя ў верхняй палове, а звонку можна было зачыніць вялікія драўляныя створкі. Пакой нагадваў квадрат і меў каля 30 метраў плошчы. Шпалеры ў шмат якіх месцах былі ў плямах або падзёртыя. Толькі гэта адно псавала выгляд досыць светлага і ўтульнага жытла. Апрача ўваходных дзвярэй былі яшчэ дзверы ў перагародцы, якія аддзялялі кутні пакоя ад рэшты памяшкання. У правым куце пакою была значная выемка, якая давала доступ да печкі. Баран моршчыў лоб, стоячы сярод пакою, і абдумваў, што трэба прыдбаць, каб прыстойна абсталяваць жытло. Потым ён замкнуў ключом вонкавыя дзверы, прычыніў створкі знадворку і выйшаў у горад. Магчыма, баран пакуль не кламаціўся бы, каб зняць і уладкаваць сабе кватэру, бо ў Мінску ён пачуваўся госцем. Ён тужыў па Вільні, адкуль уцёк некалькі месяцаў таму. Але знаёмства з Паўкай і каханне да дзяўчыны, якое паступова расло, кіравала цяпер ягонымі ўчынкамі. Яму захацелася мець уласны кут, каб больш не быць бяздомным брадзягам. Нягледзячы на тое, што Алік быў злодзеем, увесь час рызыкаваў сваёй свабодай, а часам і жыццём. Ён меў схільнасць да спакойнага мяшчанскага быту. Ён ахвотна б звіў сябе гняздзечка, у якім Паўця магла б быць гаспадыняй. Цягам некалькіх дзён баран шматкроць наведаў новую кватэрку, хоць і далей начаваў у касе. Ён то прывозіў фурманкаю больш цяжкія рэчы, як ложак, стол, крэслы, то сам прыносіў розныя дробязі. Пасля тыдня мітусні пакой быў абсталяваны. Левы кут заняў дужы нікелевы ложак са спружынным матрацам. Пры ложку стаяла малая шафка і ляжаў дыванок з некалькіх заячых шкурах, абшытых сукном. Гэтую частку пакоя засланяла вялікая шырма. Налева ад уваходу быў стол. Уздоўж сценаў стаяла некалькі крэслаў і чырвоная шафка для посуду. Ад парога ў бок печы кінуты быў узорысты льняны ходнік. Неўзабаве баран засяліўся ў пакоі, праз некалькі дзён паклікаў Яся. Хлопец увайшоў праз супольныя дзверы ў перагародцы, якія кватарант звычайна замыкаў знутры на кручок. «Ці здолееш падпісаць мне шыльду?» – запытаў яго баран, паказваючы Ясю вялікі кавалак фанеры. «І што гэта мае быць за шыльда?» «Абутковая майстэрня, разумееш? Якую-небудзь хвацкую назву трэба». «Ага, ведаю». Калі баран вечарам вярнуўся дадому, Ясь урачыста уручыў яму старанна намаляваную шыльду, над якой ён прасядзеў амаль цэлы дзень. Барану гэтая праца вельмі спадабалася, і ў якасці ўзнагароды ён даў Ясю 2 кальца кілбасы. Хлопец марудзіў з прыняццем падарунку, але баран настойліва прамовіў: «Бяры, бяры, заслужыў. У вас таксама небагата, не саромейся». Назаўтра правы бок дзвярэй быў аздоблены Ясевай шыльдай. «Шавецкая майстэрня варшавянка». Гэтае слово ілюстраваў чаравік, досыць зграбна намаляваны чорнай фарбай. Ясева шыльда зрабіла вялікае ўражанне на жыхароў дамоў пад нумаром 157. Найбольш ею зацікавіліся 3 сястры, старыя дзевы пажарскія. Усе разам яны здымалі невялічкую кватэрку. Іхнім улюблёным заняткам было пляткарства, а вымушанай працай мыццё бялізны па дамах.
А часамі яны бралі работу і да сябе дадому, а потым завешвалі ўвесь падворак мокрай бялізнай так, што нікому нельга было прайсці. Бялізну ж суровым вокам заўсёды вартавала адна з сясцёр. «Нацевічыха то мае шчасце, той бусел капыльскі», яна мела на ўвазе Філіпа Жардоня. «Усё ім носіць і носіць, а цяпер будуць мець свайго шаўца», казала Вера. Надзея развешвала мокрую бялізну, усяляк стараючыся зазірнуць у акно новага жыльца. Пры гэтым ейныя дзеянні не спадабаліся іншай суседцы, якая мела прозвішча Лобава. Тая адчыніла акно і гыркнула. «Здымі гэтыя анучы ў мяне з-пад акна!» «А як не, то што?» – задзірыста запытала Надзея. «А вось што!» І жанчына, энергічна не выходзячы з кватэры, ударыла з акна ў нацянуты шнурок шчоткай, якой падмятаюць падлогу. Шнур не парваўся, а некалькі памытых адзежын упала на зямлю. Надзея закіпела. Яна, як і іншыя жыхары суседніх дамоў, баялася фанабэрлівай, высакамернай, вельмі энергічнай Марусі Лобавай, муж якой быў некім вядомым камісарам у Арле. Але скінутая на зямлю бялізна і тая акалічнасць, што Маруся была ў кватэры, дадалі Надзеі смеласці, таму яна задзейнічала язык. «Ах ты лафіндра, сука!» «Ну-ну, пачакай яшчэ!» – адазвалася Маруся. «Чаго на мяне крычыш, як на сабаку?» – залямантавала Надзея. «Ты не вартая сабаку нават пад хвост пацалаваць!» – крыкнула Маруся. «А вось і вартая!» – абаранялася Надзея. «А не вартая, а вартая!» Тады Маруся выскачыла праз акно ў двор. На ёй быў толькі ранішні халат, які зачапіўся за падаконня. Маруся праз гэта аказалась цалкам голай, а яе непрыкрыты торс і голыя ногі паўсталі перад здубянелай ад шоку Надзеяй. Маруся паспяшалася вызваліць халат, а Надзея тым часам апрытомніла і дала драпака ў кватэру, замкнуўшы за сабой дзверы на круг. Яна адчыніла фортачку і з бяспечнай адлегласці назірала, што будзе далей. Маруся пагрозіла ей кулаком. Пажарская адказала далёка высунутым языком. Лобава ж у адказ адвярнулася да яе тылам і, сагнуўшыся ўперад, падняла ззаду халат. Пажарская сплюнула. Аднак на падворак выйшла толькі тады, калі Маруся, высокая, зграбная, свабодная, энергічная ў руках, з чырвоным шалем на галаве, як са сцягам, адправілася ў горад. Пасля абеду сёстры Пажарскія па сваёй звычцы началі перамываць костачкі бліжэйшым і далейшым суседзям. З розных дробязяў яны рабілі самыя неверагодныя высновы і ні на кім не пакідалі сухой ніткі. «А цікава, што гэта за арэшак той новы наймальнік, шавец?» – сказала Люба. «Пэўна, недарма ён да Нацевічыхі падсяліўся. Бачыць, што ўдава. Думае, што, можа, і грошыкі ёсць?» – выказала сваё меркаванне Надзея. «А я так думаю», – сказала Вера, – «што яму гэлька на вока ўпала». Люба, найстарэйшая з сясцёр сухая, амаль 50гадовая векавуха, ўскочыла з месца. «Вось пайду і пагляжу, нібыць аддзеля направы». Яна знайшла моцна стаптаную пару чаравікаў і, апрануўшыся некай дагістарычную блузку, а на галаву ўздзеўшы модны напрыканцы 19 стагоддзя капялюшык, пакінула жытло. Малодшыя сёстры прыліплі да вокнаў. Баран быў дома, калі Люба Пажарская пастукала ў дзверы. Ён акурат парадкаваў прылады. Сёння раніцай ён прывёз камплект новых шавецкіх інструментаў і каля дзесяткаў параў калодак. Месцам працы была перавернутая дагары дном скрынка, бакі якой былі абабітыя планкамі, каб цвікі і прылады не спадалі на падлогу. Быў тут і малы шавецкі столік, пакрыты палатном. «Заходзьце!» – выгукнуў баран у адказ на стук у дзверы. Пажарская, соладка усміхаючыся, ўвайшла ўсярэдзіну і затрымалася каля дзвярэй. Ейныя вочкі хутка прабегліся па пакоі, здавалася, зараз прасвідруюць дыркі ў шырме, за якой стаяў ложак. Баран адразу ж ацаніў, што за асоба да яго завітала, таму нахмурыў лоб і суха прамовіў: «Чаго жадаеце?» Пажарская усміхнулася мядовай усмешкай. «Вось прынесла вам замову». Баран узяў у рукі чаравікі і аглядзеў іх, потым узняў на Любу вочы, пад вострым і халодным позіркам якіх жанчына ледзь не прысела. «Чаго пані жадае?»
сказаў ён суха. Можа, вы мне параіце, што з імі зрабіць? Можаце выкінуць іх на сметнік. Люба схапіла чаравікі і, не развітаўшыся, як мага хутчэй выпырхнула з памяшкання. Гэта была першая кліентка Александра Барана, уладальніка шавецкай майстэрні «Варшавянка», размешчанай на вуліцы Захарыўскай, нумар дома 157 у горадзе Менску. Адбывалася ж гэта ўсё вясной 1918 года. Вясной, якая была нечакана ранняй, цёплай і трывожнай.